Не прэтэндую на прафесійную кухарку, але заўважце, у мяне вельмі прыгожы фартух. І прыгатуем сёння мясныя котлеты з даданнем кабачкоў у мультыварцы. З кабачка здымаем лупіны, тром на тарцы, дадаем рэзаны лук, моркву, чорны молаты перац, 1 чайную лыжку солі і абавязкова прыправу праванскія травы. На мой погляд, гэтая прыправа падыходзіць практычна да любой стравы. Фарш старанна вымешваем, можна яго нават трохі палупцаваць, фарміруем котлеты, выкладваем на папярэдне разагрэтую патэльню і трохі падсмажваем з двух бакоў. Перакладаем котлеты ў мультыварку, заліваем падлівай, 2 сталовыя лыжкі сметаны, лыжка кетчупа, трохі вады і пакідаем у мультыварцы ў рэжыме тушэння на 30 хвілін. Спрабуем. Я падавала з салатам. Усім прыемнага апетыту, але ўсё ж такі беларуская мова такая смачная. А вам як беларуская мова? Напішыце ў каментарах.